Вітаю! Гэта палітыка з Юрыем Дракахрустам. Тэма сённяшняй праграмы Трамп дзякуе і запрашае Лукашэнку. Мой госць – амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пянькоўскі. Антон, прывітанне. Вітаю, спадар Юры, вітаю паважаных слухачоў, гледачоў. Антон, сёння ўначы па Вашынгтоне прэзідэнт ЗША Дональд Трамп напісаў у сацыяльнай сетцы пост, у якім падзякаваў Александру Лукашэнку за вызваленне агулам 500 палітвязняў, а таксама асабіста запрасіў яго на пасяджэнне сваёй Рады міру. Ваша ацэнка, ваш прагноз, ці паедзе Александр Лукашенко на гэтае запрашэнне? Можа, ізноў што-небудзь перашкодзіць? Владимир Путин, напрыклад? Так, сапраўды. Тут вельмі цікавае спалучэнне. Сапраўды Дональд Трамп о 3:00 раніцы па вашынгтонскаму часу узгадаў Беларусь. Да вашага пытання я прапаную тры оптыкі, каб нам было прасцей разабрацца і зразумець вось всю складанасць гэтай сітуацыі. Першае, наўпроставае, это тое, што Александр Лукашенко ўвесь гэты час дамагаўся ўвагі з боку амерыканскага ўраду і асабіста Дональда Трампа. Як мы ведаем, зараз існуе толькі адно сонейка ў сусветнай палітыцы, гэта асабіста Дональд Трамп, ну і ўсе хочуць пагрэцца вось у праменях яго славы. Не выключэнне Александра Лукашенка, ён шмат разоў узгадаў, як ён хоча раіць Трампу ледзь не па ўсім пытанням як амерыканскай унутранай, так і знешняй палітыкі. Але адначасова з гэтым тут ёсць дзве перашкоды, і нават не толькі расійская. Я б узгадаў яшчэ вось, ведаеце, гэтыя інстынкты Александра Лукашэнкі, які за мінулы год хутчэй за ўсё вывучыў праз паводзіны Дональда Трампа, што людзі, якія трапляюць у авальны кабінет, увогуле на сустрэчы наўпроставыя з Дональдам Трампа, не заўсёды адчуваюць себе задаволенымі па выніках гэтых сустрэч. Тут можна ўзгадаць і спадара Владимира Зеленскага, прэзідэнта Украіны, і прэзідэнта Турцыі Эрдагана, і шмат каго з еўрапейскіх і іншых лідараў, якія, трапляючы на перамовы з Дональдам Трампам, пачынаюць себе адчуваць у спектаклі, дзе ёсць толькі адзін актор, і гэты актор пачынае вельмі актыўна спрачацца альбо нават так адчытваць як падначаленага нейкага лідара, які трапіў у гэтую пастку. Я мяркую, што гэтая сітуацыя, дзе Дональд Трамп можа пачаць наўпрост пад камеры ціснуць на Лукашэнку, гэта літаральна тая сітуацыя, якой больш за ўсё можа зараз баяцца Лукашенка. Таму, магчыма, вось вывучаючы досвед вось папярэдніх сустрэч Трампа з прэзідэнтамі дзяржаў альбо з іншымі лідарамі, ён можа прыняць гэтае запрашэнне, але да апошняга адцягваць той момант, які можа быць ледзь не самым небяспечным у яго кар'еры. Ну і трэцяе, гэта, безумоўна, ўплыў Расіі. Як мы разумеем, за апошнія гады ў любы момант Расія магла пазбавіць як Лукашэнку асабіста, так і ўвогуле Беларусь суб'ектнасці. Зараз я мяркую, што ў рэжыма Лукашэнкі не было б ніякіх інструментаў, каб супрацьстаяць расійскай агрэсіі. Вырашыў Путін на раніцу, напрыклад, панядзелка, захапіць Беларусь. Але ж чамусьці дагэтуль Крэмль лічыць мэтазгодным захаванне пэўнай суб'ектнасці Лукашэнкі асабіста і яго рэжыму.
То бок, калі амерыканскія перамоўцы абмяркоўваюць Беларусь альбо пытанні датычныя Беларусі, яны ўсё яшчэ прыязджаюць у Менск, а не прыязджаюць у Маскву, куды вызываюць Лукашэнку, каб у прысутнасці Пуціна альбо кагосьці яшчэ з Крамля Лукашенко у прысутнасці расейцаў абмяркоўваў беларускія альбо ўжо не беларускія пытанні. Дагэтуль мы не бачым падобнай дынаміцы і падаецца, што Крэмль усё ж такі зараз зацікаўлены, каб трыбаць некую такую проксі-суб'ектнасць Беларусі. Наколькі ў іх інтарэсах зараз, каб Александр Лукашэнкі пайшоў вось на такія цікавыя крокі, зноў-такі я не ўпэўнены, хутчэй за ўсё яны будуць ужываць вось той аргумент, які прывёў крышачку раней, што Трамп можа пачаць там, у Вашынгтоне, ціснуць на Лукашэнку, каб раіць яму ўсё ж такі адцягваць гэты візіт, але увогуле туды не ехаць. Ну, а все ж таки, вот як вы лічыце, ему могут сказать, мы забараняем, мы супраць. Бо такое адчуванне, што ў яго все ж таки ёсць, як той казаў, кураж. А ему цікава. Ему нават цікава этот двубой. Это не из оппозиции змагацца, это по самых высоких ставках. Гэта гамбургскі рахунок. А он азартный. Вот. Так, может быть, и нават и Путину так шпилечку вставить, коли там не будет просто полной забороны. Нет, я забороняю тебе. А коли так, ну, лепш бы ты не ехал. А у адказ, а лепш я поеду. Сапраўды так. Я лічу, што Лукашенко можа прыслухацца да нейкіх каментароў з боку Крамля, будь то Пуцін альбо хтосьці з таксама расійскай улады. Наўпроставай забароны я лічу, што пры ўсёй складанасці стасункаў Лукашэнкі з расійскімі ўладамі цягам ужо больш за 30 год, у іх мусіць была б выпрацавацца нейкае разуменне, такое наўпроставае разуменне аднаго, каб не трэба было вось ужываць нейкую такую жорсткую лексіку, як забарона, але ж усё ж такі нейкія, ведаеце, ускосныя сігналы, каб даць разумець, наколькі яны сапраўды не раяць яму ехаць, альбо за гэтым стаіць штосьці яшчэ. Але вы вельмі цікава ўзгадалі вось гэты кураж Александра Лукашэнкі, бо пры ўсім тым вельмі складаным становішчы і пры захаванні у пэўным сэнсе міжнароднай ізаляцыі, перш за ўсё з боку еўрапейскіх краінаў еўрапейскага звязу, Александру Лукашэнкі падаецца гэты момант адзіным шансам, каб ўсё ж такі распрацаваць нейкі дасяг да заходніх краінаў. То бок, сапраўды, ён можа тут пайсці ва-банк, але ж гэта не сітуацыя падобная на 2015 год, калі Александр Лукашенко у мінулы раз наведаваў Злучаныя Штаты па запрашэнню тагачаснага прэзідэнта США Барака Абамы перад тым, што зараз называецца адлігай 15-20 гадоў. То бок зараз сітуацыя значна больш складаная, і ці пойдзе Александр Лукашенко ва-банк, і ці як ён разлічвае сваімі палітычнымі інстынктамі магчымасць і бяспечнасць таго, гэта, хутчэй за ўсё, самае галоўнае пытанне. І я мяркую, што вось калі ён пралічыцца у сваём разуменні складанасці стасункаў з Трампам альбо бяспечнасці такіх наўпроставых размоў з ім, гэта можа у пэўным сэнсе вельмі значна паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, сітуацыю з Беларусю, і нават значна паскорыць змены ўнутры самой краіны.
Вось этот пост Трампа гэта было такое резюме да візіту ў Менск спецпасланніка Трампа Джона Коула. Этот візіт адбыўся 19 сакавіка. Па выніках візіту, адзін з вынікаў візіту было вызваленне 250 палітвязняў. Новое в этой ситуации, новация ситуации была тая, что 235 человек з іх атрымалі магчымасць застацца ў Беларусі. Хтосьці з іх можа потым з'ехаць. Ну, это як бы уже пытанне другое. Беларусам дазволілі застацца ў Беларусі. Не было дэпартавання, не было выправажвання. Як это было зроблена? На працягу мінулага году вот не атрымлівалася, і нават былі тлумачэнні такія амерыканцаў кшталту, ну вот такая прырода, ну такое жыццё, ну ён же дыктатар, што мы можам зрабіць? Оказывается, можам. А як? Можа, вы разумееце, як? Вельмі цікавае пытанне, і я б тут нам прапанаваў разглядзець сітуацыю трошачку шырэй, вось узяць гэтую адлегласць мінулага года, сярэдзіны, напрыклад, мінулага года і пачатку гэтага, калі і стасункі Александра Лукашэнкі са Злучанымі Штатамі показалі пэўную дынаміку. І вось гэты трэк вызваленняў таксама паказаў пэўную дынаміку, пэўныя змены. То бок з пачатку мінулага года, літаральна там з сакавіка, мы прайшлі ад вельмі такіх асцярожных разавых вызваленняў, уключаючы і амерыканскіх грамадзян з-за кратаў у Беларусі, да такіх масавых вызваленняў. То бок за гэты год календарны Злучаныя Штаты прайшлі вельмі і зрабілі вельмі сур'ёзную справу. Але на вызваленні мінулага года, асабліва самыя першыя, ніяк не дэманстравалі нам, і нам нават няма ніякіх падставаў лічыць, што ад самага пачатку была размова і быў гэты гандаль наконт вызвалення і дэпартацыі з Беларусі, альбо выгнання з Беларусі, альбо пакідання ў краіне. Я б прапанаваў нам разглядваць таксама магчымасць, што Злучаныя Штаты маглі ад самага пачатку лічыць, што больш бяспечнай опцыяй для тых вызваленых палітвязняў у мінулым годзе было б ўсё ж такі пакіданне краіны. І хутчэй за ўсё альтэрнатыўныя опцыі з самага пачатку, калі гэты трэк распрацоўваўся, мог альбо не дыскутавацца жорстка з Лукашэнкам, аб гэтым маглі моцна не гандлявацца, разлічваючы, што калі вызвалены палітвязні трапляюць у бяспечныя краіны і развязу, калі людзі трапляюць, як бы мовячы, да сваіх, яны трапляюць у значна больш бяспечныя умовы, без назірання, без абмежаванняў, якія накладае беларускі рэжым да тых палітвязняў, якія застаюцца ў Беларусі. Гэта немагчымасць атрымання банкаўскіх рахункаў, сім-карты і гэтак далей. Але ж ўсё ж такі Злучаныя Штаты ў пэўным сэнсе прыслухаліся да рэкамендацый прадстаўнікоў беларускай грамадскай супольнасці ў выгнанні. І вось гэты аргумент пра тое, што гэтае выгнанне, гэтыя дэпартацыі, яны незаконныя і вельмі, па сутнасці, яны не маюць ніякіх юрыдычных падставаў, і ёсць вялікая колькасць, значная колькасць, то бок гэта не адзін, не два, гэта дзесяткі людзей, якія ўсё ж такі хацелі б застацца ў краіне, яны маглі бліжэй да канца мінулага года ўсё ж такі правесці нейкую адаптацыю вось гэтага перамоўнага трэка з Александром Лукашэнкам. Неяк, не ведаю нават, якое слово тут лепш ужываць, дадаць нейкія дадатковыя вось маленечкія умовы, альбо
патрабаванні альбо нават пажаданні больш у мяккай форме, каб все ж таки людзям далі магчымасць заставацца ў краіне. То бок, падсумоўваючы, я не лічу, што гэта разглядалася ад пачатку, і ў пэўным сэнсе гэта вельмі павольны бюрократычны трэк, які хутчэй за ўсё мае нейкую такую дарожную мапу. То бок, хутчэй за ўсё, магчымасць вызвалення палітвязняў і давання іх магчымасці застацца ў краіне зараз у сакавіку 26-го года, гэта вынік рэакцыі амерыканскага ўраду на патрабаванні беларускай грамадскай супольнасці ў выгнанні дзесьці ў верасні, кастрычнікі мінулага года, калі яны распрацоўвалі наступныя крокі, наступныя вызваленні разам з рэжымам Лукашэнкі. Антон, а у мяне пытанне было, то ўсё ж такі, то есть паводле вас, ну вот яны ўсвядомілі, на іх грамадзянская супольнасць націснула, і яны таксама націснулі, некаторыя эксперты пішуць, ЗША прымусілі Лукашэнку, значыць, пакінуць палітвязняў у Беларусі. Прымусілі? Я так не лічу. Я не лічу, што добрым ужываннем, добрым словам было б тут ужываць прымусілі у сэнсе беларускай грамадскай супольнасці у датычнасці да амерыканцаў. У беларускай грамадзянскай супольнасці няма інструменту прымусу, можна толькі прасіць альбо аргументаваць. А у амерыканцаў ёсць, яны маглі прымусіць Лукашэнку. Сапраўды так. І я таксама чытаў вось гэтыя меркаванні, гэтыя каментары на мінулым тыдні. Мне падаецца не вельмі дакладным пераклад, які ужыўся. Я уважліва паглядзеў гэты каментар спадара Коула. Там не гучала, што ён ціснуў на Александра Лукашэнка, што гэтыя змены з'яўляюцца вынікам нейкага ціску. Ён сказаў, што хутчэй гэта трэба перакладаць, як што гэтыя перамовы былі складанымі. Вось, там не было наўпростага, што амерыканцы ўжывалі ціск наўпроставы. Таму я б не лічыў, што гэта нейкае вялікае пытанне. Усё ж такі ў параўнанні з санкцыямі на беларускую калійную галіну альбо фінансавы сектар, я лічу, што гэта досыць другаснае пытанне, і ўжываць інструменты ціску, калі гаворка ідзе па больш значных глобальных пытанням. Я не лічу, што амерыканскія перамоўшчыкі, ведаючы іх дыпламатычны стыль, яны б сталі ўжываць такі наўпроставы стыль. Усё ж такі так, гэта дадало складанасцяў да амерыканскіх перамоўшчыкаў. Ім трэба было прынесці на стол яшчэ нейкія аргументы, нейкія патрабаванні са свайго боку. Але тое, што там ужываліся нейкія жорсткія інструменты, я лічу, што у нас няма падставаў наўпрост лічыць, і гэта не гучала дакладна з вуснаў самого гаспадара Коула. Антон, вы ўжо сказалі пра тое, што гаспадар Коул прывёз падарункі Лукашэнку, што называецца. Гэтым разам не толькі запанкі, но і зняццё санкцый з двух банкаў, з Мінфіна, і канчатковае зняццё санкцый, фактычна з усёй калійкі. А што-то ёсць яшчэ ў валізцы? Бо ўсё ж такі вся схема, так бы мовіць, вызвалення палітвязняў і будучых – это абмен. А ёсць яшчэ што мяняць? Яшчэ нейкія санкцыі, которые можна скасаваць. У Еўразвяза санкцый шмат, а у амерыканцаў так. Вам пытанне як амерыканісту. Колькі там яшчэ засталося на абмен? Так, сапраўды. Вы маеце рацыю з пункту гледжання еўрапейскіх санкцый, якія, калі ўжываць такую наўпроставую логіку, больш за ўсё шкодзяць экспарту той жа калійкі і гэтак далей. Але я прапаную паглядзець на гэта трошачку праз іншую прызму.
Так, вы узгадалі, што яшчэ існуюць досыць шмат амерыканскіх санкцыяў, у тым ліку на пэўную прамысловасць. Гэтыя санкцыі датычныя вайны Расіі ва ўкраіне і вельмі шмат санкцыяў на персаналі, пачынаючы з самого Лукашэнкі, сканчваючы яго атачэннем, суддзямі і гэтак далей. Кажучы пра апошняе, рэжым Лукашэнкі ніколі не цікавіўся здыманнем персанальных санкцыяў на выканаўцаў рэпрэсіяў альбо на вышэйшае чынавенства. Лукашенко сам наўпростава зацікаўлены, каб ніхто з яго памагатараў, суддзяў альбо кагосьці яшчэ не трымаў грошы ў заходніх банках. То бок і ў мінулыя разы, і ў мінулыя вось гэтай колы санкцыяў людзі з бліжэйшага атачэння Лукашэнкі ніколі не гандляваліся па пытаннях зняцця ці не зняцця санкцый. Тут мы можам узгадаць ту ж Наталью Петкевіч, якая пражыла шмат год у Нью-Йорке, будучы ўвесь гэты час пад амерыканскімі санкцыямі, але як жонка беларускага дыпламата пры ААН, таго ж Валянціна Рыбакова, пражыла шмат гадоў пры ААН, і амерыканцы нічога не маглі з гэтым, кіруючыся Венскай канвенцыяй па дыпламатычных стасунках, з гэтым зрабіць. Але ж ці ёсць у амерыканцаў што гандляваць, вяртаючыся да вашага пытання? Безумоўна, так. Это увага з боку Амерыкі, гэта увага з боку Дональда Трампа, і гэта прарыў дыпламатычнай ізаляцыі. Першае, гэта тое, што адбываецца зараз, літаральна тое, што мы абмяркоўвалі з вамі на пачатку, гэта запрашэнне Лукашэнкі, кагосьці з яго памагатараў, не ведаю, Ражанкова, іншага чынавенства, на амерыканскую глебу, прымаць удзел у нейкіх мерапрыемствах, гэтак далей. Гэта магчыма па абменнаму курсу Лукашэнкі можа быць значна важней, чым зняццё санкцый з нейкага прадпрыемства. Увогуле, ведаючы вось модус аперанді Лукашэнкі і яго велізарнае эга, асабістыя лісты, запанкі і добрыя словы з боку Дональда Трампа для яго значна важнейшыя, чым нейкія такія практычныя інструменты з боку амерыканцаў. Але таксама амерыканцы могуць даць нейкі штуршок для абмеркавання еўрапейцамі альбо перагляду еўрапейцамі пэўных інструментаў датычна Беларусі. Тут вельмі цікава, што той же спадар Коул у сваіх размовах, у сваіх публікацыях узгадываў, што беларускі калій мусіць ісці праз Літву. І тут мы мусім зразумець, што за... Антон, вот я вас перапыню, я хочу это як бы сфармуляваць як асобнае пытанне. А сапраўды, перад тым, як прыехаць у Менск, спадар Коул быў у Вільні, ён сустракаўся і з прэм'ерам Інгай Ругінэне, і з прэзідэнтам Гітанасам Наўседай. Літоўскі бок казаў, што ён размаўляў з імі пра налажванне адносінаў з Менскам, што, маўляў, варта вам як бы заключить контакты на палітычным узроўні. Вільня адказала: не, нас это не цікавіць, мы не хочам этого рабіць. Літоўскі бок казаў, што пытанне калійнага транзіту нават не ўзнімалася. У мінулыя выходныя інтэрв'ю выйшла спадара Коула, дзе ён расставіў все кропкі над «і». Сказаў: да, мы прапануем Вільні вступіць в палітычны дыялог з Менскам, і да, мы зацікаўлены ў тым, каб Вільня адкрыла транзіт для беларускай калікі. Это наше, скажем так, пажаданне. І прычым ён там спаслаўся на як бы міністра, здаецца, сельскай гаспадаркі Злучаных Штатаў, што нам это выгодно. Это не пытанне там міжнароднага права, справядлівасці, это выгодно Амерыцы, сказаў спадар Коул. И вот в этой ситуации такое больш широкое пытанне. Американцы будут домагацца свайго в этом пытанні, улічваючы тыя рычагі, якія як бы у іх ёсць. У тым ліку і залежнасць Літвы ад Амерыкі ў пытаннях вайсковых і пытаннях бяспекі. Я лічу, што не тое, каб яны будуць. Я лічу, што яны ўжо дамагаюцца. Вось гэтыя сустрэчы на самым вышэйшым узроўні
з літоўскімі палітыкамі, у тым ліку з еўрапарламентарыямі літоўскімі, якія, канешне, з'яўляюцца апазіцыяй да літоўскага ўраду бягучаму, што у пэўным сэнсе зразумелая рэч, ведаючы, як працуюць выбары ў еўрапейскі звяз, але амерыканцы ўжо дамагаюцца транзіту беларускага калію праз Літву. Вяртаючыся да таго, што я пачаў казаць раней, існуюць іншыя магчымасці. У тым ліку экспорт беларускай калікі праз Расею, то бок праз расійскія порты, тую ж услугу, якая будавалася вось апошняе дзесяцігоддзе. То бок якую сёння бомбят. Так, сапраўды. Вось, але Злучаныя Штаты не хочуць нават у такім пытанні дадаваць нейкую залежнасць ад Расеі, включаць нейкую больш складаную ў гэта палітыку. Ім патрэбны беларускія угадненні. Асабліва, ведаючы зараз бягучыя стасункі Трампа з Канадай, бягучы крызіс на Блізкім Усходзе, які прыводзіць да жудасных наступстваў. То бок зараз амерыканцы сапраўды вельмі мякка нагадваюць тым жа літоўскім палітыкам, што, магчыма, гэта было б варта зрабіць, нават калі, не ведаю, у вельмі абмежаваных партыях, альбо толькі калі якія з беларускай тэрыторыі набудуць Злучаныя Штаты. Тут можна прыдумаць вельмі шмат опцый, якія могуць выкарыстаць у сваіх размовах амерыканцы з літоўскімі урадоўцамі. А я вот вас перапыню. Як бы той аргумент, які вылучае Літва, што, маўляў, ну так это ж правила Еврозвязу, это рашэнне Еврозвязу яшчэ 22-го году, прынятае ў сувязі з вайной, 27 краін. І кшталту, это ж не мы вырашаем. Насамрэч, між іншым, конечно, менавіта Літва лабіравала заўсёды захаванне гэтых санкцый. Но робіцца такая добрая міна, што мы тут ні пры чым. Але юрыдычна, ну, сапраўды, ёсць рашэнне Евразвязу. І Злучаныя Штаты могуць дамагчыся, што рашэнне будзе змененае. Перш за ўсё, як вы слушна сказалі, гэта пытанне ініцыявала сама Літва, і гэтыя санкцыі з боку Еўразвяза таксама падмацаваны літоўскім заканадаўствам, то бок краінавымі санкцыямі з боку Літвы у бок Беларусі, то бок тут працуе такая падвойная сістэма, калі працуюць і санкцыі самой Літвы, і санкцыі Еўразвяза. Безумоўна, тут можна казаць, што стасункі Трампа, яго адміністрацыі з Еўразвязам зараз занадта складаныя, але ж мы не ведаем, колькі будзе працягвацца вайна на Блізкім Усходзе і якія наступствы яна будзе мець у выніку. Магчыма, што на момант, не ведаю, канца весны бягучага года пытанне калійных угнаенняў ужо будзе мець нейкае стратэгічнае значэнне для Злучаных Штатаў, і яны могуць ужываць ужо больш жорсткія інструменты, ужо нейкі такі, прабачце за такі аксюмарон, мяккі ціск на еўрапейскія ўлады, в тым ліку на тую ж Літву, ведаючы залежнасць ад амерыканскай інфраструктуры бяспекі ў Еўропе. Але ж гэта хутчэй пытанне да еўрапейскіх палітыкаў, бо яны зараз могуць зразумець і ўбачыць інтарэс Злучаных Штатаў да беларускай калійкі і паставіць гэта не ставаць тут у пазіцыю ігнаравання гэтага пытання, а слушна выкарыстаць гэта ў сваіх перамовах з Дональдам Трампам, у тым ліку у гэтай логіцы здзелак, каб гэта у ліку іншых саступак пайшло у абмен на дадаванне большай дапамогі, большай колькасці ўзбраенняў Украіне. То бок зараз я мяркую, што калі еўрапейскі палітыкум пойдзе такім слушным шляхам,
то яны могуць выкарыстаць пытанне беларускіх угнаенняў, каб у тым ліку падмацаваць магчымасць абараняць Еўропу ад расійскай агрэсіі. Антон, і апошняе пытанне, оно так может быць крышачку ў бок, і оно дысанансам з вось всім гэтым тонам. Я маю на увазе тое, што пасля сустрэчы з Коулам Лукашенко сказаў, што вот я атрымаў, значыць, просьбу ад першай ледзі Злучаных Штатаў Меланіі Трамп, значыць, што звярнуцца да Пуціна наконт вызвалення украінскіх дзяцей, якія былі Расіяй захопленыя. Праз некалькі дзён Меланія Трамп публічна заявила, што это все хлусня, это неправда, нічога я ні пра што не прасіла. Вот весь этот сюжет, як вы его разумеете? Ніхто Лукашенку за язык не цягнуў, як бы давать эти абяцанні, причем так оно кокетливо, ну я не могу ж Путину примушать, ну да, я передам, вот, просьбу, тут вот что-то такое, и такая довольно резкая реакция. Спадарыня Трамп таксама могла, ну, просто промолчать. А вот атрымалася так. Чаму? Магчыма, таму, як в свой час мы памятаем, Лукашенко казаў, там, адкуль у вас Тесла? А мне Маск падарыў. Потом Маск адказаў, no. Ці ўсё ж таки не так? Ці ўсё ж таки іншае тут тлумачэнне? Так, слухайце, ну, вельмі цікавае пытанне, якое, як гэта, што мусіць быць у галаве Лукашэнкі кожны раз, калі ён прыдумляе альбо вольна сябе паводзіць з рэчаіснасцю. Так вы ўзгадалі на тую ж Теслу, якую яму нібыта падарыў Ілон Маск. Было, ну, год за годам все больш і больш прыкладаў, як Лукашенко так вольна інтэрпрэтуе падзеі, альбо наўпрост хлусіць. Мне падаецца, што перш за ўсё сама беларуская публіка да гэтага амаль што ўжо прызвычайвалася і не дадае гэтаму нейкую такую дадатковую увагу. Ну, штосьці опять дзед такое дзіўнае сказаў. Але ж гэта досыць сур'ёзнае пытанне, і тут мы бачым такі вельмі жорсткі сігнал з боку Меланіі Трамп, з боку адміністрацыі Белага дома, яе офіса як першай ледзі, што Вашынгтон не гатовы да публічных вольных інтэрпрэтацый сваёй пазіцыі і сваіх дзеянняў. То бок яны Антон, ўсё ж такі... а вот калі, ну, фантазаваць, да, фантазировать, Так. не выключен такі варыянт. Коул прыехаў, вёў з Лукашенком размовы пра шмат што, а вот по его як бы шараванням в институте Маккейна они в таким довольно вольном стиле ведут. И, умовно кажучи, мог сказать, что спадар Лукашенко, знаете, вот коли вы Путину замовили слово на конт украинских детей, ну, Мелания Трамп была бы рада. Это не просьба, это не передача прямой просьбы Мелании. Это вот такая размова, гутарка. Лукашенко это успрыняў як прямая просьба, и вот так атрымалася. Так не могло быть? Магло быць і так. Мы гэтага зараз ужо не даведаемся, бо, як мы назіралі апошнім часам, самі перамовы і склад перамоваў вось гэтых такіх неафіцыйных, нават не пратакольных размоваў Лукашэнкі з амерыканскім чынавенствам. У нас вельмі няшмат інфармацыі аб тым, што там адбываецца за зачыненымі дзвярыма і з гарэлкай. Але ж ўсё ж такі мне падаецца, што месаджы, якія ідуць з боку амерыканскіх уладаў, у тым ліку з сакратарамі, які прысутнічаюць пры гэтых размовах, яны могуць каардынавацца альбо ўсё ж такі
калі не ўзгадняцца з офісам першай ледзі, то перадавацца пэўныя накірункі дзейнасці. То бок я схіляюся да версіі, што Лукашенко тут паспрабаваў пэўную інструменталізацыю вось гэтага накірунку на сваю карысць пры размовах з расійскім палітыкам альбо праз публічныя месаджы. Усё ж такі мы значна больш прызвычаіліся вось да такіх яго паводзінаў. Так, верагодна, ёсць пэўная верагоднасць, я б казаў, што у Злучаных Штатах вось адбылася нейкая затрымка пры перадачы гэтай камунікацыі падчас пра склад гэтых размоваў. Але ж я бадаў толькі, не ведаю, 10% прыблізна верагоднасці, што гэта нейкая памылка альбо затрыманне камунікацыі з боку амерыканцаў. Усё ж такі амерыканцы ведуць гэты іншыя перамовы на значна вышэйшым прафесійным узроўні, чым Лукашенко асабіста і яго чынавецтва. Добра, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, шаноўнае спадарства, шаноўныя гледачы. Я нагадаю вам, што вы глядзелі палітыку з Юрыем Дракахрустам. Маім госцем сёння быў амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пянькоўскі. Подписывайтеся на канал Свабода Прэміум, стаўце званочак, каб не прапусціць ніводнае відэа. Але толькі, калі гэта для вас бяспечна.